Асабісты прыём у старшыні Салігорскага райвыканкама Анатоля Ладыгі – гэта магчымасць прыйсці за дапамогай да прадстаўніка ўлады з набалелымі пытаннямі. І часта гэта апошняя надзея на вырашэнне праблемы. Кіраўнік раёна не ўсемагутны, але заўсёды стараецца пайсці насустрач людзям і знайсці магчымасці для вырашэння праблемнай сітуацыі ў рамках дзеючага заканадаўства. Жыхарка вёскі Чжэвічы прыйшла на прыём да Анатоля Ладыгі з просьбай уладкаваць разваротную асфальтаваную пляцоўку для транспарта на вузкім участку дарогі, якая мяжуе з канавай, і стварае нязручнасці для вадзіцеляў. Выехаць спецыялістам у населены пункт і знайсці магчымасць вырашыць праблему – такое даручэнне старшыні райвыканкама. Директор ПМС с выездом на месте, с председателем сельского совета определить объем работы и организовать выполнение совместно с ЖКХ. Там, если надо спецтехнику выделить, ну и посмотреть. В любом случае у нас есть и асфальтоформуляр, чтобы потом сделать твердое основание. Уладальнік дома ў гарадскім пасёлку Старобін звярнуўся да кіраўніка раёна са скаргай на тое, што побач з зямельным участкам сцёкавая канава ператварылася ў адстойнік вады па прычыне бытавых зліваў з суседняга дома. Неабходна выехаць на месца, узяць пробы вады, каб выключыць экалагічнае забруджванне і знайсці магчымасць падоўжыць канаву, злучыць яе з асноўным водасцёкам. Такі выхад з сітуацыі прапанаваў Анатоль Ладыга. Мы постараемся сделать, что зависит от нас, чтобы, вы говорите, вода не стояла, посмотреть, в какой локации она стоит. Возможно, надо на самом деле заглубиться и вывести в промежуточную канаву, которая примет эти стоки и пойдет дальше. На прыём да прадстаўніка ўлады з калектыўным зваротам прыйшлі жыхары дома нумар 52 па вуліцы Казлова. Грамадзяне занепакоеныя тым, што на іх дваровай пляцоўцы пачынаецца будаўніцтва базавай станцыі сотавай сувязі аднаго з мабільных аператараў. Просьба знайсці для гэтага збудавання больш прыдатнае месца. Аргументы такія: вышка будзе даваць шкоднае выпраменьванне, побач знаходзіцца дзіцячая пляцоўка, ды і навогул порціцца знешні выгляд жылога раёна. Адказ на зварот грамадзян наступны. Будаўніцтва базавай станцыі мабільнай сувязі арганізавана строга ў рамках заканадаўства і узгоднена з усімі кантралюючымі структурамі. Выбор участка предусматривался в рамках действующего законодательства, согласован в установленном порядке. Хотелось бы пояснить, что участок будет небольшой, занятый на данной территории. Согласно проектной документации, которая разработана в настоящее время, участок для возведения базовой станции будет размером 5 на 3 квадратных метра. Территория будет ограждена ограждением для обеспечения безопасности данной базовой станции. Базовая станция будет представлять собой опору железобетонную с металлическими конструкциями высотой около 26 метров, на которых будет размещаться оборудование. Як паведамілі спецыялісты Салігорскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі, кантроль за праектаваннем, будаўніцтвам і эксплуатацыяй базавых станцый сотавай сувязі мабільных аператараў вядзецца на некалькіх этапах. Узровень электрамагнітнага выпраменьвання павінен адпавядаць санітарна-эпідэміялагічным патрабаванням і абавязкова вымяраецца спецыялістамі. Излучение, оно контролируется регулярно, и нормы, которые установлены нашим законодательством, очень жесткие, и о случаях превышений за последние годы такой информации у нас нету. Собственники базовых станций сотовой связи, они заинтересованы в том, чтобы излучение распространялось таким образом, чтобы был максимальный охват сотовой связью прилегающей территории, и поэтому излучение не может быть направлено в окна жилых домов, потому что дом является преградой для излучения. Электромагнитное излучение окружает нас повсюду. Вся бытовая техника, компьютеры, наши мобильные телефоны, приставки Wi-Fi, которые у каждого стоят в квартире, они все являются источниками электромагнитного излучения. И чем больше базовых станций устанавливается, тем меньше излучения от мобильного телефона мы получаем. Нягледзячы на законныя абгрунтаванні будаўніцтва станцыі мабільнага аператара, кіраўнік раёна паабяцаў пайсці людзям насустрач і арганізаваць абмеркаванне з мабільным аператарам альтэрнатыўных магчымасцяў будаўніцтва тэлекамунікацыйнага аб'екта. Мы приглашаем МТС, мы садимся и разговариваем. Встречаемся с людьми и доносим информацию. Усе пытанні застаюцца на кантролі ў кіраўніцтва раёна.